Вітаем у гэтым разборе. Сёння мы паглыбімся ў аналіз надзвычайна важнай тэмы для ўсіх, хто звязаны з вытворчасцю. Шмату зроўневага аўдыту працэсаў або CQI-8. Давайце адразу дамовімся. Гэта не проста чарговы сумны тэхнічны дакумент. Гэта сапраўды залаты стандарт, такі сабе магутны рухавік, здольны ператварыць любую фабрыку з пасіўнага назіральніка ў актыўнага стваральніка цалкам бездакорнага прадукту. Усе мы, напэўна, чулі гэтую старую ісціну. Прадухіленне заўсёды лепш за выяўленне. І ў кантэксце нашай сённяшняй размовы гэта не проста прыгожы выраз, а літаральна фундаментальная філасофія. Знаходзіць бракаваныя дэталі ў самым канцы лініі гэта заўсёды болюча. Гэта каласальныя страты грошай, часу, ну і, вядома ж, рэпутацыі. Таму значна больш лагічна стварыць умовы, пры якіх памылка фізычна проста не можа адбыцца. Давайте хутенька пройдземся па нашым плане. Спачатку уводзены ў CQI-8, потым мы падрабязна разбяром самі ўзроўні аўдыту, параўняем праверку працэсу і прадукту, паглядзім на рэальны прыклад з цэха і, нарэшце, абмяркуем, як усё гэта ўплывае на карпаратыўную культуру. Раздзел першы уводзены ў CQI-8 LPA, галоўны інструмент для прадухільнення дэфектаў. Шматоўзраўнавы аўдыт працэсаў гучыць крыху акадэмічна, так? Але на практыцы гэта вельмі жывая сістэма. Суть у тым, што розныя ўзроўні кіраўніцтва пастаянна і рэгулярна ўзаемадзейнічаюць з вытворчасцю. У адрозненне ад звычайных інспекцый, якія часта застаюцца толькі на паперы, тут фокус цалкам пераносіцца непасрэдна ў цэх. Правяраецца тое, ці супадаюць прыгожыя дакументаваныя планы з рэальнымі дзеяннямі людзей і працай машын. Што ж менавіта правяраецца падчас такога аўдыту? Правяраецца самая аснова вытворчай дысцыпліны, ад стандартных аперацыйных працэдур і правіл бяспекі да вельмі спецыфічных параметраў абсталавання. Справа вось у чым. Кожны з гэтых пунктаў – гэта патэнцыяльная кропка збою. І сістэматычна правяраючы гэтыя стандарты, мы літаральна перакрываем магчымасць узнікнення памылак яшчэ на стадіі іх зараджэння. Раздзел другі – тлумачэнне ўзроўню аўдыту або як зрабіць якасць адказнасцю абсалютна кожнага. Калі звярнуць увагу на гэту табліцу, адразу становіцца зразумела, адкуль бярэцца слова «шматузроўневы». Гэта не проста задача аддзела якасці, схаванага дзесьці ў офісе. Майстар кантралюе выкананне інструкцый штодня, і інжынер падключаецца штотыдзень для праверкі складных параметраў і каліброўкі. Кіраўнік аддзела аналізуе праблемы штомесяц, а дырэктар завода перыядычна ацэньвае ўсю сістэму. Вось так якасць становіцца сапраўднай каманднай гульнёй, дзе кожны мае сваю ролю і свой рытм. Раздзел трэці. Аўдыт працэсу супраць аўдыту прадукту. Фундаментальная змена фокусу. Каб па-сапраўднаму ацаніць важнасць гэтага падходу, давайце проста параўняем яго з традыцыйным аўдытам прадукту. Калі мы шукаем брак у канцы лініі, усё, грошы і час ужо змарнованы. Гэта класічнае рэактыўнае кіраванне. Аўдыт працэсу працуе цалкам інакш. Ён фокусуецца на тым, як ствараецца прадукт прама падчас вытварчаства. Гэта той самы зрух парадыгмы ад пасыўнага чакання да актыўнага кантролю ў рэжыме рэальнага часу. Раздзел чацвёрты. Рэальны прыклад. Перанос аўдыту непасрэдна ў цэх. Тэорія – гэта выдатна. Але давайце ўявім звычайную, вельмі канкрэтную аперацыю. Напрыклад, закручванне нітаў. Навошта чакаць, пакуль злучэнне разваліцца падчас эксплуатацыі? Значна эфектыўней задаваць прэвентыўныя пытанні тут і цяпер. Ці правільна круцільны момант? Ці адкалібраваны інструмент? Ці працуе сістэма по каёке, тая самая абарона ад дурня? Гэты простыя, але своечасовыя пытанні ствараюць проста непрабіванны шчыт. І такі падход маштабуецца на ўсе крытычныя параметры. Пастаянна аналізуецца, ці трымае машына дакладную тэмпературу, скажам, роўна 650 градусаў Цельсія, ці ў норме ўровень ціску, ці адпавядае сіла току пры зварцы тэхналогіі. Калі сістэматычна і строга трымаць усе гэтыя параметры ў зададаных межах, то дэфектам проста, як гаворыцца, няма адкуль взяцца. Мы блакуем іх яшчэ да з'яўлення. Але што калі падчас аўдыту ўсё ж такі знаходзіцца адхіленне?
Тут же імгненна запускаецца вось гэты строгі пратакол з 4 крокаў. Спачатку неадкладная лакалізацыя, каб спыніць праблему, потым глыбокі аналіз для пошуку сапраўднай прычыны, а не проста лячэнне сімптомаў. Далей ідзе выкананне карэктуючых дзеянняў. І самае важнае, напрыканцы абавязкова правяраецца іх эфектыўнасць. Нельга проста паставіць птушачку і забыцца. Трэба пераканацца, што рашэнне сапраўды працуе назаўжды. Раздел 5. Основные меты и культура. Разгледзім доўгатэрміновы ўплыў LPA. Калі паглядзець на гэтыя 10 ключавых мэт, становіцца зразумела, што шматузроўневы аўдыт – гэта не толькі пра пошук памылак у наладах станка, гэта пра глобальныя змены. Дзякуючы таму, што кіраўніцтва ўсіх узроўняў пастаянна бачнае ў цэху і непасрэдна ўдзельнічае ў працэсе, радыкальна павышаецца агульная дысцыпліна. Звычайная вытворчасць паступова ператвараецца ў экасістэму, для пастаяннае ўдасканалення і культура якасці ўбудованы ў ДНК кожнага працэсу. У канчаткавым рахунку ўсё зводзіцца да адной простой, але вельмі важнай думкі. Ці ёсць сэнс пастаянна тушыць пажары і выкідаць грошы на выпраўленне ўжо дапушчаных памылак? Або ўсё ж такі лепш інвеставаць намаганні ў сістэму, якая на 100% гарантуе, што правільны працэс выконваецца ідэальна, абсалютна кожны раз? Гэта пытанне, на якое павінна адказаць кожная сучасная вытворчасць.